Вітаю, сябры. Тэму вы ўжо пабачылі ў назве. Сёння я распавяду пра тыя кнігі, якія змянілі маё жыццё. Я б не стала спадзявацца, што яны зменяць вашае жыццё. Яны не прымусяць вас прачынацца о 5 раніцы і не зробяць вас лідарам спіса Forbes 30 до 30. Нічога з гэтага не здарылася са мной. Гэта нават не мае любімыя кнігі, але я ведаю дакладна, што калі ў вас было калісьці такое, што вы адчынялі кнігу і вы разумелі, што ваш наступны крок нейкім цудоўным чынам змяніўся ад таго, што вы прачыталі, вы дакладна будзеце ведаць, пра што я зараз кажу. І давайце пачнем гэты настальгічны трып у храналагічным парадку. І пачнем з сабора парыжскай Божай маці Віктора Гюго. Калі вы не глядзелі дыснеўскі мульцік, я вам трохі нагадаю, там ёсць цыганка Эсмеральда, якая са сваёй козачкай танцуе на плошчы, і ёсць званар Гарбун Квазімода, ёсць капітан Сонейка Фэб, ёсць святы айцец Фрало злосны і бядак паэт Грангуар. І Эсмеральда вытанцоўвае нейкія там любоўныя трохкутнікі, шматкутнікі, і ўсё вельмі трагічна сканчаецца. Я так любіла гэтую кнігу, яна такая трагічная, рамантычная, але, на жаль, усё, што я вам распавяла, гэта амаль усё, што я і памятаю з той кнігі. Я яе чытала, калі мне было 7. І гэта не гісторыя нейкага вундэркінда. Я лічу, што, напэўна, свой пік інтэлектуальнага развіцця я ўжо прайшла прыкладна ў той час, а потым ужо быў павольны спуск. Але гэтая кніга прыадчыніла дзверы ў свет дарослай літаратуры. Я вырасла ў пакоі, у якім 3 сцяны з 4 былі занятыя кнігамі, і мяне вельмі вабіла гэта, і гэта была мая першая кніжка без малюнкаў, якую цалкам прачытала і атрымала такую неверагодную асалоду ад таго, што я ўсё зразумела. Памятаю, як зараз я не зразумела толькі слова «цаламудренная» па-расейску. Мне падавалася, што ўсё астатняе мне было абсалютна знаёма. Я як гэты чэл, які прыйшоў да ракі. Я так любіла гэты трагічны слёзны фінал. Я распавядала гэты абзац апошні, мне падаецца, усім, хто быў гатовы слухаць, а такіх людзей не было. Гэта, напэўна, толькі мая маці. І я да 11 класа ў школьнай анкеце заўжды пісала 2 свае любімыя кніжкі. Гэта сабор парыжскай Божай маці і Карлсон. Я не ведаю, што такая пара кажа пра чалавека, але фрэйдыстам пакіну гэтае пытанне. Я была яшчэ так пакрыўджана, мне потым падарылі кнігу такую, як у скарачэнні, можа, там станок 50 з ілюстрацыямі, гісторыя Квазімода была. І я такая: я для вас нейкі жарт ці што, ці як? Я прачытала вось гэтую нармалёвую кнігу, я як зараз памятаю гэта са збора твораў Гюго, 3 том, ён такі самы залюблены, такі запэцканы, і вы мне дорыце вось гэтае з малюнкамі. А далей наступная кніга, якая трохі змяніла вектар майго жыцця, а можа, нават і выратавала яго, здарылася са мною праз 9 гадоў. І вы, напэўна, чакаеце, што ў 16 год я рабіла суперрафінаваныя выбары літаратуры, калі ўсім я чытала Гюго. Але не, наступная кніга гэта «По скрытым я цябе кахаю» Сесілі Ахерн. Закрынжавала нават, калі гэта сказала. Гэта быў дзень нараджэння маёй сяброўкі. Мы былі на такой вечарыне ў яе дома, і па меншай меры сказаць, мы ўжо былі ўсе п'яненькія. І імпрэза была ў той фазе, калі ўсе расходзяцца па нейкіх куточках, хаатычны вось гэты броўнаўскі рух пачынаецца, і я не змагла знайсці, куды мне прытуліцца, і прытулілася ля кніжных паліц, дзе знайшла гэтую кнігу. І я пачала яе чытаць, і ўсю ноч, якая засталася з таго дня нараджэння, я чытала гэту кнігу, я прачытала, мабыць, палову. Я так ніколі яе не скончыла, але я нават зараз лічу, што гэта выратавала мяне ад алкагольнай інтаксікацыі ці ад чаго яшчэ горшага. Таму што на той момант ува мне быў ужо бульбаш нана памеры, напэўна, 0,5, 0,5 бутэлькі. Карацей кажучы, можа, нават гэта выратавала маё жыццё, таму што не ведаю, як скончылася б та ноч, калі б я не знайшла гэтую кнігу. У кнізе распавядаецца пра жанчыну, якой памёр нядаўна муж
ад пухліны мозга, і ён пакідае ёй лісты, у якіх ён, ведаючы, што хутка памрэ, ён спадзяецца вярнуць ёй нейкую волю да жыцця, зрабіць яе чалавекам, вярнуць жыццяздольнасць, надзею і веру ў светлую будучыню і распавядаецца пра лёс гэтай жонкі далейшы. Не ведаю, чым там скончылася, можаце мне падказаць, ці трэба калісьці дачытваць гэтую кнігу, але яна сваю функцыю выратавання выканала і, напэўна, Сесілія Ахер не чакала, што менавіта такім чынам гэтыя лісты камусьці дапамогуць, але яны дапамаглі. Дзякуй, Сесілія. Наступны твор. Ну тут ужо такі больш сур'ёзны ўплыў на маю будучыню быў, і гэта Гары Потар. І я зараз скажу нават не пра вось гэтае цудоўнае выданне на беларускай мове, не проста прыкладацца да яго трэба. І не пра вось гэтае падарункавае, за якім я ахвоцілася са сваёй маці па ўсяму Мінску. І я зараз вось кранаюся яе, і мне неяк, ну так, таму што першы час, калі я была малая, я толькі ў пальчатках чытала гэтае сваё выданне. І я не кажу пра сваё першае ці другое, можа, нават і не пра трэцяе сваё чытанне Гары Потара. Я не была з тых дзяцей, якія ў школьных анкетах, як вы ўжо ведаеце, пісалі Гары Потара. І ў 11 класе, калі ўсім патрэбна вырашаць, што яны будуць здаваць у якасці ЦТ, я не магла вызначыцца між фізікай і ангельскай мовай. Калі па фізіке я ўжо была ў гуртку па падрыхтоўцы да ЦТ, то з ангельскай я не рабіла нічога і вырашыла, што клёва будзе нешта зрабіць, узяць свой лёс у ўласныя рукі і пачаць чытаць нешта на ангельскай. Reading? I didn't know you could read. І я падумала, што супервыбар будзе Гары Потар, ён 100% брытанскі, ён мне знаёмы, мне не павінна быць так складана. А яшчэ каб было такое вымаўленне ў мяне, якога не здарылася, прабачце. Я вырашыла, што гэта будзе аўдыокніга, і я спампавала тады аўдыокнігу ў выкананні Стывена Фрая. Калі вы ўжо знудзіліся з таго, што я Стывена Фрая памінаю ў кожным пасце ў тэлеграме, прабачце, гэты вершнік апакаліпсіса ўжо з намі. І я пачала слухаць, і мне было супер складана першым часам. Я нават выпісвала сабе словы, якія я не ведаю, такімі бліскучымі асадкамі ў свой прыгожы нататнічак. Ой, спадзяюся, ён дзесьці захаваўся. Я слухала і адначасова чытала вочкамі электронны варыянт, і спачатку гэта было трохі так, як, не ведаю, у нейкіх забучых пясках рухацца. А потым здарылася нейкая магія па-за Хогвартсам, і я зразумела вось гэтыя гукі, рытм маўлення, і гэты гумар, і сам тэкст, ён неяк уплывае мне наўпрост у мозг, і мне не патрэбна перакладаць сабе кожнае слова. Я папросту адчула нейкі цуд, і я так удзячная гэтаму, таму што з той пары ангельская мова ўвайшла, неяк так вельмі грунтоўна ў маё жыццё. І хоць я і не здавала тады ЦТ па ангельскай мове, я не размаўляю як нэйціў да сёй пары, да той да сёй. І ніякой не лінгвіст ні ў якім разе. Гэта дакладна змяніла вектар майго жыцця, таму што я разумею, я б, напэўна, і ўнівер не скончыла б, калі б я не ведала ангельскую на нейкім узроўні, таму што адкуль мне было б спісваць свой дыплом. І я разумею, што і на працу сваю я б не трапіла, і ў Злучаныя Штаты не трапіла б, калі б не было таго праслухоўвання. І з усёй маёй пірацкай гісторыі пампавання ўсяго, чаго толькі не, я, напэўна, лічу, што гэтыя аўдыокнігі — гэта адзіныя штукі ва ўсіх вашых інтэрнэтах, якія вартыя кожнага грошыка, які вы можаце за яго аддаць. То проста велічэзна дзякуй Стывену Фраю за тое, што ён змяніў маё жыццё, хоць ніколі ён аб тым не даведаецца. Карацей кажучы, гэтая тэма, на якую б магла размаўляць яшчэ 3 гадзіны. Дайце мне ведаць, калі вам гэта цікава. Але не хачу, каб вы памерлі там з нудоты, таму рухаемся наперад. Вось ад такіх маленькіх поспехаў рухаемся да бізнес-поспеху, паспяховага поспеху. Гэта кніга «Стратэгія блакітных акіянаў». Я б ніколі ў жыцці не чытала вось гэты нон-фікшн, які там пра бізнес, як там рабіць грошы. Але
Ва ўніверсітэце у нас быў курс сістэмнага аналізу, на якім мы былі не толькі вымушаны, але заданне было ў тым, што мы гуляліся ў бізнэсоўцаў і мы ўкладалі свае грошы уяўныя у нейкія праекты. У нас былі акцыі, мы павінны былі быць бізнес-анёламі, былі крэдытныя рэйтынгі, былі суды, было што толькі не. Адным з галоўных такіх вынікаў усяго гэтага курса было тое, што мы пасварыліся жорстка з-за гэтых уяўных грошай, таму што ад гэтага залежалі нашы адзнакі. Але я не пра тое зараз, а пра тое, што адной з кніг, рэкамендаваных на тым курсе, была стратэгія блакітных акіянаў. Ой, не ставілася. Караценечка зараз паведаю, пра што там гэтыя блакітныя акіяны. У тэрмінах гэтай кнігі блакітны акіян — гэта акіян ідэй, бізнесаў, у якім няма канкурэнцыі, таму што вы даеце сваім пакупнікам нейкую унікальную, яшчэ нікім не бачаную каштоўнасць, за якую людзі гатовы ісці толькі да вас. Чырвоны акіян, насупраць, гэта акіян, у якім супер шмат канкурэнтаў, вы павінны там біцца адзін з адным за сваё месца пад сонейкам, за пакупніка. І галоўны сэнс, зараз, увага, магчыма, я змяню вашае жыццё таксама трошачкі. Галоўны сэнс — гэта заўжды са сваёй бізнес-ідэяй прыходзіць у блакітны акіян і шукаць пакупніка не сярод тых, хто ўжо ў канкурэнтаў, а ствараць новы рынак пакупнікоў і прапанаваць нейкую новую каштоўнасць, за якой прыйдуць толькі да вас. Ну, напрыклад, той жа Гары Потэр, гэта, ну, таксама такі прыклад блакітнага акіяна, таму што мне падаецца, да таго гістарычнага 97-га выдавецтвы толькі бралі дзіцячыя кнігі, калі гэта кніжачкі з малюнкамі на 30 старонак, і дарослыя сур'ёзныя інтэлектуальныя нейкія творы. А калі з'явіўся Гары Потэр, то і дарослыя сталі чытаць і шукаць там нейкія міфічныя адсылкі і біблейскія сюжэты, тлумачыць усе гэтыя гісторыі пра хлопчыка-чараўніка. І дзецям гэта было супер цікава, і дзеці пачалі чытаць кнігі, якія даўжэй за 200 старонак, таму гэта неверагодна прыкольны выхад з гэтага чырвонага акіяну, дзе супер шмат канкурэнцыі менавіта ў той галіне. І вось такім чынам гэта трохі змяніла форму майго мыслення, таму што я часамі у жыццёвых нейкіх нават сітуацыях бачу, дзе штосьці можа спрацаваць ці не, менавіта з пазіцыі таго, ці гэта новая каштоўнасць, ці гэта блакітны акіян. У кнізе ёсць інструменты, ёсць такія метады, шаблоны, па якім можна даследаваць сваю ідэю. І вось мне падаецца, мая ідэя з гэтым беларускамоўным буктюбам таксама трошачкі блакітны акіян. Я ведаю толькі адзін беларускамоўны буктюб. Калі вы ведаеце яшчэ, я вельмі хачу пазнаёміцца з кімсьці, кідайце ў каментарах ці дасылайце мне у тэлеграме, буду рада. Але гэта штосьці, чаго няма, і вось такі блакітны акіян, жыццяздольнасць якога мы праверым пазней, пакуль як ёсць. Каму гэта патрэбна, я яшчэ не ведаю, але вось я тут з 5-й кнігай. І гэтую прыгажунку вы ўжо маглі бачыць у маім відэа з лепшымі кнігамі года. Гэта чарадзейныя казкі на беларускай мове, і ад бізнеса мы перайшлі на сметнік літаральна. Ніякіх метафор, таму што гэтую кнігу летась я знайшла каля сметніка. Там быў стосік кніжак розных, ну, такое савецкае усялякае, ведаеце, што там выкідваюць звычайна. А вось гэта неяк мне так міргнула, і мне падалося, і мне дагэтуль падаецца, што гэта такі знак сусвету, што, знаеш, ну, можа распачнеш свой гэты блог на беларускай мове. Ты чарадзейныя, і казкі, і на беларускай. Але вось гэта кніга стала такім штуршком і паваротам на маім шляху з 50 падпіснікамі. Ну, карацей кажучы, я не буду так здзеквацца ўжо і з сябе, і з вас. У мяне былі нейкія такія свае запіскі, варыяткі ў нататнічку, што там, якія падборкі можна рабіць, якія там кніжкі я б хацела пачытаць, як мне там падабаецца адна тэма, другая, неяк там філасофію з карцінкамі спалучаць. І не было такога, што я такая, ну ўсё, я адчыняю свой YouTube. А вось менавіта гэтая кніга, таму што яна на беларускай яшчэ, я неяк успрыняла гэта як вось нейкі элемент, каталізатар. Гэтая кніга таксама змяніла маё жыццё. Такі спіс я
адмаўляюся верыць у тое, што я адзіны чалавек з дзіўнымі гісторыйкамі пра тое, як кніга змяняла лёс. Таму спадзяюся на вашыя байкі ў каментарах. Стаўце падабайку. Люблю вас, абдымаю.